Тонкий лед. Яны не хочуць, а іх ратуюць. МНС змагаецца з аматарамі падлёднай рыбалкі. Падрабязнасці ў нашых корэспандэнтаў. Нягледзячы на даволі моцныя студзеньскія маразы, калі на вадаёмах вобласці устанавіўся даволі тоўсты лёд, у асобных месцах да 20 сантыметраў, зараз сітуацыя ўжо зусім іншая. Тэмпература паветра апошні тыдзень вышэй за кліматычную норму ў сярэднім на 9-11 градусаў, што, канешне, не спрыяе трываласці лядовага пакрыцця. Больш таго, у асобных месцах і ўвогуле ўжо адкрытая вада. Але гэта сігнал небяспекі далёка не для ўсіх аматараў зімовай рыбалкі. Да прыкладу, Сергея Никифорова, які гатовы вудзіць рыбу, грэбуючы усімі нормами и правилами. А меры безопасности, вот я рыбачу, там вот такая глубина. То есть, если даже лед провалится, я даже не утону. Ну а что для вас рыбалка? Главное поймать или? Да, главное время провести. Когда клев идет, да тут весь Восток здесь. Ну, я имею в виду рыбаков. І нават калі лёд на гэтым вадаёме стане яшчэ больш слабым, Сергей Никифоров бачыць выхад са становішча, каб займацца любімай справай вудзіць рыбу. Тогда возьму лодку и с лодки выйду. І такіх заўзятых аматараў зімовай рыбалкі хапае, нават нягледзячы на існуючае распараджэнне аблвыканкама аб забароне выхаду на лёд у перыяд раставання. Уся справа ў тым, што за такое парушэнне не існуе адміністрацыйнай адказнасці ў грашовым эквіваленце, а толькі папярэджанне. І задача супрацоўнікаў МНС, якія штодзённа і ажыццяўляюць гэты кантроль, прадухіліць несчастные выпадки. Учитывая даже такой документ, мониторинг и различные мероприятия, которые мы проводим, люди не прислушиваются. Тем самым мы видели несколько рыбаков сегодня, которые все-таки уже спустя столько времени, столько дней у нас стоит уже теплая погода, несмотря даже хоть и февраль месяц на дворе, все-таки люди ловят рыбу, не щадя свое здоровье, не глядя на те опасности, которые подстерегают их именно на озерах. Пакуль в области несчастных выпадков на тонкім лёдзе не зарэгістравана, але да бяды недалёка. Будьце уважлівымі, не рызыкуйце сваім жыццём. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».